Доброго ранку. Усім салют! Починаємо нашу інтелектуальну програму «Добра ранок». Чому інтелектуальною, а не забавляльною, Кася? Ти часом не захворела? Ах, Лесик, я ў парадку, а ты не мяняйся. Трэба пераходзіць на новы ўзровень, калега. От кого ли только не от тебя можно было такое почуть? Нечаканные перемены с нашей Касей. Ты, Касечка, сама на себе неподобная. Не выспалася? Ой, хопіць ужо недарэчных здагадак. Я ў парадку і вяду сябе адпаведна сённяшняму дню. А что ж такого незвычайного у сённяшнім дні? Сапраўды, што? Адразу башна, не падрыхтаваліся. Сёння, мае даражэнькія, міжнародны дзень жанчын і дзяўчынак у навуцы. Віншую вас, паважаныя інтэлектуалкі. Віншуем і жадаем поспехаў у навуковай працы. А таксама цікавых даследаванняў і важных адкрыццяў. Схамянуліся пасля маёй падказкі, а мяне павіншаваць. А ты якое дачыненне маеш да гэтага свята? Дзівак, самае непасрэднае, я вядомая вядучая, прафесіянал у навуцы вядзення ранішняй перадачы. Ах, усё зразумела. Між іншым, Даша, можаш запісвацца на мой майстар-клас «Як стаць паспяховым тэлевядучым за 3 дні». О, не веру сваім вушам. Колькасць месцаў абмежавана, паспяшайся, Даша. І табе, Лесік, таксама не перашкодзіць запісацца на мой майстар-клас. А можа табе, Кася, лепш спачатку азнаёміцца з маім даследаваннем, як назаўсёды пазбавіцца ад прыступаў зазнайства? Ой, Лесік, зайздрасць не лепшае пачуццё, нават шкоднае. Падцягвайся да майго прафесіяналізму, да майго ўзроўню і станеш амаль такім папулярным, як я. Эх, Кася, Кася. Хаця ты ўсё роўна не дасягнеш маёй вышыні. Добра, калі ты такая прафесійная вядучая, то адкажы мне на одно пытанне. Задавай, калега. Калі ласка, назови імя першай у свеце жанчыны-прафесара, знакамітага матэматыка. Ой, Лесік, ну што за пытанне? Якая сувязь з нашай размовай? Самая непасрэдная. Ты ж нагадала, што сёння дзень жанчын і дзяўчынак у навуцы. Вось і прашу цябе ўзгадаць вядомае ва ўсім свеце імя. Які ты, Лесік, недобразычлівы, нават злы. Шукаеш зачэпку, каб паставіць мяне ў няёмкае становішча? Я табе падкажу, Кася. Першая жанчына ў свеце, прафесар матэматыкі, правяла сваё дзяцінства ў маёнтку бацькі ў вёсцы Палібіна тагачаснай Віцебскай губерні. Ну, хто гэта? Не ведаю, я не ведаю. Соф'я Кавалеўская, знакамітая ў навуцы жанчына, матэматык, першая ў свеце жанчына-прафесар. Чула я імя, толькі не трэба на мяне зараз так глядзець. Я ўсё зразумела. Праўда? Праўда. Абяцаю, што больш не буду зазнавацца. Прабачце, калі ласка. Пачну больш чытаць і лепш вучыцца. Цудоўна, што ты ўсё зразумела. Прабачым яе, Лесік? Прабачым. А зараз давайце глядзець мультфільм. Глядзім, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ах, на самым цікавым месцы спыніўся мульцік. Хутка ўбачым працяг, сябры, не хвалюйцеся. А які твой самы любімы персанаж, Кася? О, мне вельмі падабаецца ў гэтым мульціку Багіра. Яна такая прыгожая, грацыёзная, разумная, адным словам, сама дасканаласць. Мне таксама вельмі падабаецца Багіра. А ведаеце, дзяўчынкі, што ў прыродзе самой па сабе такой жывёлы, як пантэра, не існуе? Як гэта не існуе, Лесік? Я бачыла чорных пантэр у праграмах пра жывёл. Хутчэй за ўсё ты бачыла чорнага ягуара ці чорнага леапарда, бо асобнага самастойнага віда пантэра не існуе. Ёсць род буйных драпежнікаў сямейства каціных пад назвай пантэры. Давайте пазнаёмімся з імі бліжэй. Дык вось, да роду пантэра адносяцца львы, тыгры, ягуары, леапарды і снежныя барсы.
Усе яны пантеры? О, і цар звяроў, і паласаты драпежнік, і плямістыя паляўнічы? Усе яны сапраўдныя пантеры? Пантеры. Пумы і рысі таксама сур'ёзныя кошкі, аднак яны не адносяцца да рода пантер. Правильно, Даша. Адметнай рысай пантер з'яўляецца адмысловая гартань і яе гнуткія звязкі, дзякуючы якім драпежнікі выдаюць грубы роў, які прымушае ўздрыгваць астатніх жыхароў джунгляў ці саван. Атрымліваецца, што тыя буйныя драпежныя кошкі, якія моцна і страшна рыкаюць, гэта пантеры, львы, тыгры, ягуары, леапарды, снежныя барсы. Ага, а тыя, хто рыкаюць у іншай танальнасці, не так моцна і страшна, не пантеры, рысі, пумы і астатнія. Слухайце, але чорнымі пантэрамі бываюць толькі ягуары і леапарды? Сапраўды, Даша, цёмная афарбоўка сустракаецца выключна ў леапардаў ці ягуараў. Чорныя леапарды вельмі рэдкія ў прыродзе. Гледзячы дзе, Кася. Напрыклад, у Малайзіі каля паловы ўсіх леапардаў чорныя. Відаць, там яны жывуць у шчыльным лесе. Менавіта так. У шчыльных лясах, дзе пануе змрок, чорныя пантэры амаль непрыкметныя, і гэта палягчае ім выжыванне. А ўначы чорныя пантэры увогуле нябачныя. Так, але ўдзень, калі прыгледзецца да шкуры чорнай пантэры, можна заўважыць ледзь бачныя плямы. Як? Чорная пантэра не ідэальна чорная? Не, на яе шкуры ў большай ці меншай ступені бачныя плямы. Але здалёк чорная пантэра выглядае чорнай. Палюе яна ўначы? У поўнай цемры, таму ў яе рэпутацыя лясной здані. А плаваць умее? Пантэры цудоўныя плыўцы. З-за гэтага нават маладыя кракадзілы адчуваюць неспакой. Асабліва падабаецца купацца і плаваць чорным ягуарам. Столькі ўсяго даведаліся пра чорную пантэру. Нават тое, што яна насамрэч ягуар ці леапард. На мой погляд, Багіра нагадвае леапарда. І мне так здаецца. Давайце ж хутчэй глядзець працяг мульціка пра Маўглі. Глядзім, сябры! О, выратавалі Маўглі. З такімі сябрамі, як Багіра і Балу, не прападзеш. Дакладна. Зараз будуць разам адпачываць пасля прыгод і хваляванняў у джунглях. А вы ведаеце, што ў вільготных трапічных лясах растуць самыя буйныя кветкі ў свеце? Не, а якія яны? Як наш стол? Я ведаю, гэта кветка рафлезія. Рыхтуйцеся здзіўляцца. Уявіце, сябры, кветка рафлезія амаль метр у дыяметры. Ого, якая дзіўная! Але памер! Памер, як 4 вялікія гаспадарчыя міскі. Рафлезія – адна з самых буйных кветак на планеце. Яна важыць Колькі, Лесік? до 9 кілаграмаў. Нічога сабе не падняць! А расце такая кветка-рэкардсмен на востраве Суматра. І Калімантан. Гэта астравы Малайскага архіпелага. Там цёпла і вільготна. Ах, уяўляю, як пахне такая вялізная кветка. Напэўна, за кіламетр можна пачуць яе чароўны пах. Расчарую цябе, Кася, у гэтай кветкі пах вельмі непрыемны. Як? У такой прыгожай і велізарнай кветкі непрыемны пах? Пах у рафлезіі непрыемны настолькі, што побач з ёй цяжка знаходзіцца. І каму патрэбна такая кветка-рэкардсмен? Ёю толькі з экрана можна любавацца. А вось і не, такой кветкай любяць ласавацца сланы. Іх не пужае непрыемны пах? А можа яны перад тым, як з'есці кветку, закідваюць свой хобат за спіну, каб не нюхаць. Гэта мы не ведаем. Аднак вы ўразілі мяне кветкай па 9 кілаграмаў, каля метра ў дыяметры і з вельмі непрыемным водарам. На гэта мы і разлічвалі. А зараз давайце глядзець мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Радаснага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы. І цікавыя падзеі. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!